Factor.by. Factor by. Звезды сошлись. Я знаю законы нашей страны. Я знаю законы нашей страны. И я знаю законы нашей страны. Официальная правовая информация Республики Беларусь в системе «Эталон» на etalonline.by. Мы знаем законы нашей страны. Рапсовое масло, витаминов масса. Все нужное семье. Полезное в еде. С бутылкой. Рапсового масла. Рапсовое масло на столе. Здоровье всей семье. Радуйся, Мария, благодать полна. Конструкции легендарной эпохи. 16 июля на одной площадке в Дельве соберутся викинги. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать полна. Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісусе. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Бо Марія без гріха первородна зачата. Молись за нас, що до тебе прибігаємо. А некоторые из них нагадывают русские слова. Это наш огульный здобыток. Приведи до неба усі души. А особливо ті, які найбільше потребують. Старається, почувши слово «іній», починаємо сумніватися, ці єсть яно у нашій мові. Ми завсюди здивляємося і радуємося. Почувають в мирі вічнім. Амінь. Вясёлцы, як же правильна па-беларуску спытаеце вы, а адказ такі. Асаблівасць нашай мовы ў тым, што яна развівалася пад уплывам іншых, і славянскіх, і заходнееўрапейскіх, і ўсходніх. Таму нярэдка для абазначэння аднаго паняцця ў беларускай ўжываецца як адметнае, так і агульнае, напрыклад, з рускай мовай слова. Гэта якраз датычыцца назоўнікаў радуга і вясёлка. Абодва яны прымальныя, ўжывальныя, просто больш прывычныя ў адносінах да шматкаляровай дугападобнай паласы на небе для нас слова «вясёлка». Як синоніму ў беларускай мове можна ўжываць і прыметнікі радужны, і вясёлкавы. Аднак, калі маецца на ўвазе, трансляции и репортажи, оперативные включения, комментарии экспертов. 24/7 в эфире и на сайте radio.bel. Информационная служба белорусского радио. Будем разом. Актуальный микрофон.